Жыткевіцкая выбарчая акруга мае нумар 39, а прыча непасрэдна Жыткевіцкага у яе граніцы ўключаны таксама Петраркаўскі і частка Лецкага раёнаў. Агульная колькасць выбарчыкаў амаль 56 тысяч чалавек. Як і на папярэдніх парламенцкіх выбарах, сёлета за адзін мандат у Жыткевіцкай акрузе будуць змагацца 4 кандыдаты, самому старэйшаму з якіх зараз ідзе 64 год, малодшаму 48. Пакуль асноўны накірунак агітацыйнай кампаніі сустрэчы ў працоўных калектывах. Хоць вельмі ўжо актыўнай гэтую дзейнасць патэнцыяльных дэпутатаў назваць пакуль нельга, пры тым, што магчымасцяў у іх шмат. Жыткевіцкая выбарчая акруга па плошчы, напэўна, адна з самых вялікіх на Гомельшчыне. На яе тэрыторыі знаходзіцца 121 выбарчы ўчастак, адзін з якіх адкрыты ў аграгарадку Людзяневіча, у складзеным і ўдакладненым спісе 611 жыхароў двух суседніх вёсак. Прычым на ўчастку зараз не толькі ўжо зроблены куток выбарчыка, але і практычна гатовае месца, дзе будзе праходзіць галасаванне. Для гэтых мэт тут будзе выкарыстоўвацца празрыстая урна. Яшчэ тры драўляныя задзейнічаюць падчас папярэдняга галасавання і галасавання па месцы жыхарства. Апошняе для Людзяневічаў вельмі актуальна. Тут шмат састарэлага насельніцтва, прычым самым старэйшым выбарчыкам па 90 гадоў. Што тычыцца ўдзелу ў выбарах, то ў мясцовым сельсавеце перакананы, ён будзе масавым, нават нягледзячы на тое, што на сярэдзіну верасня прыпадае значная частка сельскагаспадарчых работ, час прыйсці і зрабіць выбар знойдзе кожны. Я, в прынцыпе, не волнуюсь о том, что сельхозработа и уборка будет и овощей, и картофеля у населения, учитывая то, что и сложившуюся практику, как наши избиратели участвуют в выборах прошлых и позапрошлых, я, в принципе, уверен, что наши избиратели в любое время придут к урнам. У нас досрочно активно участвуют люди. Участок для голосования номер 6 находится у будинку Жыткевіцкай гімназіі. Тут в удакладненном списке крыху больше 900 прозвищев. З уліком такой колькасці выборщиков участок разместили у тренажерной зале, где и места шмат, и ремонт до того ж недавно зарабили. У складе комиссии 11 человек. Люди опытные и отказные. Менавіта яны оформили куток выборщика, у яким усе основные документы, які тычацца выборчага процессу. До речи, сёлета на участке будет выкарыстоўвацца таксама специальный трафарет для людей со слабым зроком. Проблем подчас голосования узнікнуць не повидно ни у кого. Накануне досрочного голосования, естественно, тоже будет проведено распределение обязанностей, будет составлен и утвержден, согласован на заседании комиссии график дежурства. Поэтому, да. Ну, естественно, уже накануне основного дня голосования, тогда тоже еще дополнительно какие-то будут произведены уточнения в плане распределения обязанностей между членами комиссии. Олег Сентеров, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Жыткевіцкий район.